Партызанка моя векапомная, ты сумленне, ты пульс мой, жыццё, і ці ёсць дзе зямля табе роўная, каб такое будзіць пачуццё. Гэта не проста верш, а радкі са знакамітай у гады Вялікай Айчыннай вайны партызанскай песні. Менавіта яны, як сведчыць гісторык Міхаіл Цуба, сталі апошнім запісам у дзённіку 67гадовага Васіля Захаравіча Каржа. Вось такі прыгожы лірычны след за 5 дзён да смерці пакінуў пасля сябе знакаміты на ўвесь свет беларускі партызан. Але ўсё ж самы адметны след у памяці нашчадкаў пакінула яго няспынная рашучая барацьба супраць фашыстаў у ваенныя гады. Сёння аб гэтым сведчыць кнігі ўспаміны аб ім. Адну з такіх напісаў і Міхаіл Цуба, яго земляк, дарэчы. Малавядомы яшчэ вось такі факт з'яўляецца наконт яго сяброўства з маршалам перамогі Георгіем Канстантиновичем Жукавым. Яшчэ на пачатку 1930-х гадоў вельмі моцна пасябравалі. Гэта сяброўства пранеслі праз усё жыццё. Мала хто ведае, што Жукаў нават прапанаваў Каржу стаць камендантам Берліна, але той адмовіўся і застаўся жыць і працаваць у Беларусі. І, як потым аказалася, недарэмна. Аб гераічнай дзейнасці Каржа нагадваюць не толькі кнігі, але і шматлікія музейныя экспазіцыі. Адна з такіх на плошчу 150 квадратных метров знаходзіцца ў Пінскай гімназіі нумар 3. К сожалению, большинство экспонатов, таких наиболее важных для истории Беларуси, истории Великой Отечественной войны, были отданы Музею Великой Отечественной войны. Но у нас тоже кое-что осталось, например, фотографии, кое-какие письма, открытки, фуражка Василия Захаровича Каржа. Штогод школьны музей наведвае каля 1000 чалавек. Даведацца аб дзейнасці мясцовага партызанскага руху і яго нязменным кіраўніку можна ў Пінскім краязнаўчым музеі беларускага Палесся. Тут функцыянуе ваенная зала. І сярод шматлікіх экспанатаў каля 80 належаць асабіста легендарнаму падпольшчыку яго сям'і. Сярод самых каштоўных кіцель і кабура Васіля Каржа. Шмат фото, узнагарод і дакументаў. Частку экспазіцыі 44 гады назад перадала музею жонка Каржа. Яшчэ праз год пасля гэтага свой унёсак зрабіла і дачка Зінаіда. Акрамя таго, імем кіраўніка пінскіх партызан названа адна з вуліц Пінска, а гэта сведчыць аб тым, што памяць аб героі жыве. Тацяна Будгусаім, Валентин Бойко, Александр Дзяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».